Усім прывітанне, гэта святочны калядны выпуск музычнай рубрыкі «Такога вы не чулі». З калядамі вас віншую і мы, Маша Колеснікова і Зміцер Васюшкевич. Прывітанне, Зміцер. Вітаю вас. Натуральна, што я сёння не здарма себе запросила, таму што ты адзін з самых такіх святочных беларускіх музыкаў. У цябе, як ні ў кога, ёсць шмат песень менавіта прысвечаных святам, калядам, правильно? І тут яшчэ такая нагода, Зміцер выпусціў цэлы дыск, які называецца «На каляды». На каляды. Гэта такая складанка з альбому, якія пісаліся на працягу апошніх 18, можа, 19 гадоў, з песен на вершы Алеся Камоцкага пра зіму, з песен на вершы Геннадзя Бараўкіна, Рыгора Барадулін, Владзіміра Нікляеў, натуральна, і таксама песні, якія пісаліся проста на народныя тэксты, ну, я сам нешта там придумаў і так атрымліваў. І была такая мара, ідэя даўным-даўно, і так я падумаў, што трэба было б, конечно, выдаць такі зборнік беларускі, можа быць, там не вельмі шмат такіх традыцыйных крысмас-сон песняў. Вось, ну, маё. Вот, каб будаваўся нейкі такі настрой святочны. Вось, гэта не толькі калядны, навагодні, і мы ўжо тут не пісалі год, таму што спадзяюся, што гэта такая рэч будзе універсальная. Ну, вот так. Слухай, при запису, так, вы меняли некие апрацоўкі, потому что ж некоторые песни были давно написаны, например, «Перажитый день» — это з «Паравіна году», так? Я там еще спеваю, як Мулявін, там «Перажитый день». Так, ну, зараз нешта менялася, то бок некие новые инструменты дадаваліся. Я планаваў, ну, паколькі часу заўсёды не хапала, я падумаў, што гэта павінна, ну, так, як ёсць, і мне самому цікава нават паглядзець на это, там, адлегласць гэтых гадоў, як я спяваў, які быў там наіўны ў нейкіх песнях, там вот молодой непракураны голос Васюшкевича і ну і вот тое, що зараз такая низ такі глобальны. Ну і плюс там ну такая стракатая. Ну кажуць, што зараз і не толькі зараз, а апошнія гады эклектыка ў модзе, таму я можна лічыць, што я ў трендзе. Ну што, тогда давай нешта і паслухаем з альбому. Эх, а чтоб там такому заспяваць, каб не плакаць. Песня называется «Шалик» на верш Владзіміра Нікляева. Музыка моя. Калі мяцеліца ў акне, я наливаю поўны шкалик і ўспамінаю, як ты мне падарыла шалик. Кружыўся зорак карагод, і белый снег кружил и падал. На Новый год, на Новый год, на Божия каляды. Зазови, зови, за сустрэчай расстання, шалик твой мяне грые, сагравае каханнем. І калі як іголкай успамін працінае под калядною ёлкой, я вина наливаю. Да ранку свечки дагараць, дымком пацягне гаркаватым, яшчэ мы будем святкаваць, яшчэ ўсе не мінулі святы. Няхай цябе са мной няма, але ты ў снах маіх лятаеш, на шаліку маё імя шаўковай ніткай вышываеш. Вашы рукі зазавей, завея, за сустрэчай расстанне, шалік твой мяне грэе, сагравае каханне. Крысры просто. Калі як іголкай успамін працінае под калядною ёлкой, я вина наливаю. Вот такое шчасце. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», святочная музычная рубрика. І сёння Зміцер Васюшкевич спявае тут на Еўрарадыё калядныя і навагоднія і зімовыя песні. Дакладна. Слухай, а у тебя есть некие такие
такі любімы твор, прысвечаны калядам ці Новому году, вось сусветны, я маю на ўвазе, вось ты крысары узгадаў. Merry Christmas, and Happy New Year. Это все такое сезонное, и оно может просто отповедать твоему настрою, ці там вот, ты заходишь с полной кишени грошей у гипермаркет, там, где есть там эти все тренды, бренды, и ты можешь себе это дозволить. А бывает так паскудно, что ты просто, ну, как бы гроши забылся у хаті, а треба нечто купить. Ты думаешь, что ты крысары тут играю? Крысары. Ну, так, я люблю. Ну, просто это сезонное. У лютым это уже никому не потребно. Вот как раз таки вот и радость, і як бы сум ад гэтага ўсяго шчасця каляднага, што яно вот менавіта ў гэты раз. Здаецца, што вось уже 15 студзеня уже тыя каляды, этой ёлкі нікому, як бы нават другога студня людзі ўжо так, вот у меня зараз аграсядзіба на першае 100 там званкоў, типа, дайце нам першага, там 31-га на першае, і уплетьце другога. Вольны дом, там, той же самый Новый год. Не, надо, вот, тому, ну, вот так. А бачыш, а вось, напрыклад, народныя песні, калядкі, якія-небудзь летам хочацца спяваць? Ну, можно погодиться, потому что мы еще с палацовских часов, потому что репертуара бывало не хапало, мы там Христос народился, Христос воскрес, спевали на протягу года. И фольклористы там нам это так ручкой махали, что не вольно, хлопцы так робить. А мы казали, что это музыка, мы так отчуваем. Але бабулі таксама з часам кажуть, що коляди не співаю літом. О, бачиш, правильно. Правильно. Слухай, ну як год увогуле у тебе прайшоў, нейкія вынікі давай падвядзем у артыста Войцюшкевіча? Ну, я актыўна ездзіў. Першая палова году увогуле, так, ну, еўрапейская, там, скажем, такая, ну, турне не назовешь, это мировое турне по Белосточчине. Пришлось прервать, каб быць 2 разы ў Лондоне, быць в Антверпене, быць у Цюриху, у Празе. Ну, звычайныя маршруты беларускіх артыстаў. Вось. Другая палова частка, ну, я зараз з дазволамі стараюся ўсё ж таки акучыць беларускія прасторы ад нейкіх дамоў культуры у абласных цэнтрах да нейкіх такіх гарадоў Ліда, там, не ведаю, Наваградак, Барысаў, спадзяюся, будзе нешта, Баранкі, хацелася б таксама, ну і Брэст, конечно. Ну, вось гэта мне цікава, тому што я ўжо наездзіўся, мне хочацца тут, пакуль ёсць магчымасць. А про тое, што рабіў. Я зараз актыўна там асваиваю тэхналогіі кампутарныя, вось нейкія праекты робяцца, так скажем, у шафу ці ў шуфляду, там на вершы Алеся Разанова дапісаліся некаторыя з песен, і так выглядае на паўнавартасны альбом Алеся Ліпая. Таксама з маладымі паэтамі актыўна, ну, 30-гадовымі, потому что для мяне яны маладыя, а для 20-гадовых девак яны ўжо старыя. Вось это Віталь Рыжкоў і Мікіта Найдзёнаў таксама запісалі эту песню в перакладзе Мікіты Найдзёнава разам з Саней Шаркуновай, Шэллоу, ці вось таму, ну, так актыўна. Просто нема такога выніка канкрэтна вот на. Вось, ну, час назапашваць, я этому вельмі рады. Угу. Якія падарункі ты чакаеш ад Новага года? Вось што ты сабе ставіш за мэты? Ты знаешь, когда один уже дарослый мужчына, як справа, говорит, жыву і добра. Вот это як бы зараз мужики мруць як мухі, асабліва у свеце апошніх гэтага году і там мінулых гадоў там шмат, як бы хто сышоў. Таму я там, ну, спокойно до этого ставлюся там на всю воля Божия, але хотелось просто як бы, ну, робишь, радоваться жыццю, там днём нешта, там это вясна, зима, лето, осень, некие планы творчыя, я напоўнены, я адчуваю себе там, ну, плюс спортзал, плюс там это як бы лес, які радуе, это вось і природа. Уроки гітары яшчэ? Так, я хожу зараз, займаюся уже другі год, самастойна вельмі шмат займаюся зараз, вось як бы так для сябе асабіста адкрываю джипсі джаз, і вельмі хацелася б нейкім чынам там. То бок, можа быць, нейкі джазавы Войцюшкевіч наперадзе? Ну, не джазавы, это такі больш такі, ну, цыганскі джаз, які яго называюць, больш такая Францыя ці Новы Орлеан, як бы, таму што сталіца в нейкім сэнсе в Амерыцы, это як бы Новы Орлеан. І там вот так музыканты так вольна, чым, таму што сам джаз мне
ну, як бы, скажем, не ўсё закатывае, тому што там складана мне жыццё пражыць вот на гэтым этапе, потому что там складана, там не просто там это ўсё. Ну, цікава. Гэта вельмі цікава, і мне падабаецца. Ну, які супольны праект там з Черемшынай і з Харпынай у Польшчы, украінскі гурт і польскі гурт. І, магчыма, на весну нейкі тур па Польшчы. Там нешта будзе. Слухай, вось ты сказаў, што ты і з маладымі паэтамі зараз супрацоўнічаеш, так? Вось нейкая розніца адчуваецца. Зразумела, што там розныя пакаленні, так, розны час, але вось у структурах вершаў. Ну, натуральна, конечно. Я просто памятаю, давно нехта з брытанскіх там экспертаў аналізаваў беларускую музыку, і яны сказалі: блин, у вас у песнях столькі словаў, это ненармальна, як вы это ўсё паспяваеце прагаворваць, таму што вось, ну, як бы брытанцы, яны зусім значна менш выкарыстоўваюць словаў. Вось ты наконт гэтага калі-небудзь думаў? Ну, па-першае, рытм другі, і пра іншыя яны думаюць, і той самы Мікіта, і Віталь Рыжков, яны па-іншаму гэты свет успрымаюць. Меньше за все слова в белорусской поэзии это у Олеся Розанова. То есть, как бы, и он пишет вот это 4 радки, ну, 8 радков. И вот и далее там уже там фантазирует, придумывает там эти формы и образы, якія там могуць узнікнуць і там дапоўніць сваімі. А у гэтых шмат словаў і у Рязанова, і у Рыжкова, і у Мікіты, але яны такія абсалютна сучасныя. Таму я так са сваёй этой вежы магу сказаць, што з з'яўленнем вот такіх ці іншых паэтаў, якіх, может быть, я не ведаю, якія спяваюць ці даюць вершы свае для спеву, з беларускім сучасным вымаўленнем ці вот словам песенным все будзе ў парадку. Так што, ну, ўжо ёсць у парадку. Другое пытанне, што вы выйдзеце ў горад, паглядзіце на тумбы, хто тут выступае, і вы зразумееце, у якім стане наша культура там, да? Як бы, і якая канкурэнцыя магутная з боку ўсходніх артыстаў, якія прыязджаюць і просто вымываюць все, што тут можна вымыць. Ну, давай зараз наступім ўсё ж на нагу артыстам з усходу і ўсё ж дадзім нашага на каляднага. Ну, тады песня, гэта сучасны хіт, як казаў бы Эдуард Ханок. Па-пара, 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 па-ра-ра. Па-пара, па-пара, па-ба-ба-ба-па-ба-ра. Над крэвам сцямнела, і першая зорка ўзышла, зусім маладая, і свеціць не ўмела. Пакуль ты шукала, пакуль ты мяне не знайшла, над крэвам сцямнела. Рачулка зенямела, пад лёдам суцішыўшы бег, завеса спела. Прыйшлі снегапады, пакуль ты на ганку змятала з валёначак снег, насталі каляды. На каляды, снегапады, снегапад, не праехаць, не прайсці, падымайся і ляці. Як сняжынка, ад сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. 7 студзеня о 19 гадзіне ДК Шарко разам з дзеткамі, разам з усёй сям'ёй, калі надакучыць, есці салаты, піць гарэлку і ввогуле захочацца выйсці на двор, каб праспяваць разам на каляды, снегапады, снегапады, не праехаць, не прайсці, падымайся і ляці. Як сняжынка, ад сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. Дзякую. Музычная рубрика такого вы не чулі, святочная музычная рубрика, тому што сёння 25 снежня Зміцер Васюшкевіч завітаў да нас у студыю, уласна, павіншаваць усіх слухачоў Еўрарадыё і гледачоў таксама з калядамі і Новым годам. Можаш яшчэ павіншаваць, апроч песні? Дарагія сябры,
Дарагія мужчыны, жанчыны, дзядулі, бабулі, дзеткі, віншую з Новым годам, з калядамі, як это сказаў паэт Нікляеў, з каляды і не Божыя каляды і Новы год, щось такое. Шчасця, здароўя, дабрабыту, хай усё кепскае застанецца, а ўсё добрае вас будзе весці па жыцці доўга. Са святамі. І як сказаў Ілля Чарапко-Самахвалаў на апошнім канцэрце «Петлі прыстрасці», жадаем вам у Новым годзе прачнуцца ў незалежнай краіне. Бачыце, прачынаемся ўсе. Шчасліва.